Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Цинником выступаете все. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю усіх слухачів Єврорадіо. В ефірі черговий випуск програми «Ідея X». Програми, під час якої ми протягуємо промовляти, формулювати, намацувати білоруську національну ідею. Як звичайно, вядоўцы програми Максим Горунов, Змітер Лукашук, і ми знаходимося у Вільні, у Європейському гуманітарному університеті. Наш сьогоднішній гость – професор Олександр Колбаска. Добрий день, пан професор. Добрий день. У мене до вас буде, як до професора, питання. От, може, ви нам, для тих людей, які думають, от, національна ідея, і не здогадуються поглядіти у Вікіпедію, до прикладу. Потлумачите, от національна, без прив'язки, білоруська, а просто національна ідея. Гэта што? Што за звер такі? З чим його ядуть? Можна, але так трошки менш пафосу. Не по професора, просто як чоловік чоловіку. Откажу вам, як я розумію, стрижень. У любой нації є певний стрижень, вокруг якого стагоддзямі, тисячагоддзямі нація, ці країна, ці насельніцтва мацується, але, користуючись беларускай прымаўкай, што не галава, то розум. І у кожнага чалавека ў любой нацыі ёсць сваё нейкае адценне, бачанне, спецыфіка гэтага звера, які тут так называецца нацыянальнай ідэю. Мне здаецца, недзе так, по-простаму. Это по-простому. Вот коли так с пафосом, я неяк почитал и думаю, это вот национальная идея, это вот идея, якая допоможет знайсці нации место у сусвете. Я так одразу подумал, вот такие космичные, такие некие одразу некие малюнки в голове. У нейкім сэнсе гэта так і адбываецца, але не вельмі проста і так схематычна. Опа, ёсць ідэя, опа, ваше месца ў свеце гарантавана. Не все так просто. Ой, не все так просто. А беларусам яна вот патрэбна гэта і месца ў сусвеце, і нейкі стрыжань такі. Мы ж прывыклі, ведаеце, як вот сеў на стул з цвіком, паёрзаў троху, а можа так і трэба, вот можа і на што нам тыя стрыжні, якія ў цвік будуць упірацца і перашкаджаць сядзець? Цікавае пытанне, можа трэба. Беларусь ніхто з сусвету не выцінаў на нейкія іншыя абшары, што недзе трэба зачапіцца і карыстаючыся штучнымі тулс, прыладамі сябе даказваць. Беларусы жывуць на гэтай зямлі, яны разумеюць, вераць, любяць, паміраюць, нараджаюцца, яны маюць свой светапогляд касмічны і зямны, і таму, магчыма, патрэбна гучная ці яркая фармулёўка таго, што ёсць нацыянальная ідэя, якая будзе падзелена ці прынята грамадствам. Але беларусы ёсць на гэтай зямлі. Яны не павінны ў нейкага выпрошваць дазволу тут жыць, дзякуючы наяўнасці нацыянальнай ідэі. Вот они здесь, белорусы, существуют на этой земле, но, в общем, они как-то так существуют, что как будто бы их не очень незаметно. То есть, вот ты едешь по Литве, и ты понимаешь, ну, из литовского города приезжаешь в литовский город, ты понимаешь, что едешь по литовскому городу, ну, по литовскому пространству. Ты въезжаешь на территорию Белоруссии, и вот здесь вроде бы живут люди, но они вот просто люди. Вот как-то они себя особо и не выпячивают. И возникает такое вот подозрение, что, в общем, они как-то вот, они в самом деле просто. Ну, то есть, как бы без национальной идеи, без вот всякого национализма, без особой какой-то большой национальной памяти, которая бы вот эти 9,5 миллионов людей объединяла бы. Они вот просто живут, просто вот заключают браки, рожают детей, воспитывают их, передают им свою недвижимость. Какая-то, в общем, просто жизнь. Да? А потом дальше въезжаешь в Россию, там уже не просто жизнь, там величие, размах. Вставание с колен. Постоянный планетарный размах, там, и галактический с недавних пор. Вот. И вот это вот ощущение простоты, да, то есть как бы вот мы просто живем без всего вот этого вот. Оно вот почему? Хутчэй за ўсё, гістарычна можна было прастумачыць гэту прастату ці уяўную прастату шэрагам уплываў, пагроз, жыццёвых выпрабаванняў, якія, мне здаецца, беларусам не так даўно даводзілася перажываць глыбока і сур'ёзна.
І працягваючы эту аналогію пра проста жывуць і праязджаючы па Беларусі, выедзьце на 30 кіламетраў за мяжу там Пскоўскай ці Смаленскай вобласці, вы зразумееце, што гэта ўжо не Беларусь, што гэта ўжо іншыя людзі, тут проста жывуць, інакш жывуць, уже і плот у іх каля хаты павалены, і гародчык недагледжаны, і хаты не размалёваны, літаральна 30 кіламетраў за мяжу Беларусі і Расіі, што прымушае беларусаў тут, на сваёй зямлі, даглядаць свой кавалачак пляцы, свой гародчык, сваю хату, свае ваканіцы. Тое, што можна гучна называць ідэяй, але тое, што іх яднае, а можна проста, можа, не знайшоўшы нейкага слова для гэтага, культурнымі нормамі жыцця, нормамі адносін да свайго. Яны тут відавочныя, прычым тут, я маю на ўвазе на Беларусі, і чым больш на захад, тым больш гэта яскрава праяўляецца ў простым побыце, ў простым пражыванні, ў простым адносінах людзей да свайго. Может, для таких вот людей и не трэба нейкая такая узнёслая нацыянальная ідэя. Можа, у іх, калі нацыянальная ідэя ёсць, то яна вот такая вот простая, вот свой городчик, своя дача, свой там лебедь с пластиковых бутылек на этом участку. Я могу давесці прыклад сваіх цесця і цёшчы. Яны з Брэшчыны жывуць падружанамі, слова злучэння нацыянальнай ідэі яны не чулі, і ён увесь час у калгасе шафёрам працаваў, яна была даярка, ён быў ўжо па 80. Але гэта беларусы. Яны разумеюць, думаюць і паводзяць сябе, гавораць па-беларуску. Іх дачка, моя жонка, перайшла такую традыцыйную ланцуг перахода з беларускай мовы і традыцыі ў расійскую дэфекталагічны факультэт Мінскага педуніверсітэта, і зараз вельмі складана вярнуцца назад. Для многіх беларусаў, там пакалення нарадзіўшыхся напрыканцы 50-х, пачатку 60-х гадоў, от эта ломка вымушанага збегу ці раставання з беларушчынай, а потым вяртання складанага. Гэта частка іх жыцця. Вярнуўшыся да хаты, адкрыўшы дзверы, пераступіўшы парог дома, зноў вяртаецца беларуская мова, вяртаецца асяроддзе. Гэта натуральная, пазбаўленая штучна шэрагам там палітычных і іншых акалічнасцяў, праз якія наша краіна таксама прыйшла, дзякуючы кіраўнікам, з якой хацелі зрабіць ці не першую прыклад адзінай савецкай нацыі, адзінага народу. Бо ўсё было вельмі блізка да Расіі, блізкая мова, недалёка з першага пагляду культура, традыцыя дазвалялі эксперыментаваць. І гэты эксперыменты балюча адбыліся на грамадстве і адкінулі зноў-такі, у тым ліку і тэарэтычныя пошукі нацыянальнай ідэі, памножаныя на вынішчаную інтэлігенцыю паміж двумя войнами. Вот когда мы уже с Дмитрием много раз спрашиваем, вот почему, самый частый ответ – это вот как вы сказали, белорусы вот такие вот, какие они сейчас есть, да, вот с какой-то вот бледной, прозрачной, туманной национальной идентичностью, самоидентификацией, потому что в отношении их проводился там ряд специальных мер, да, чтобы они такими были. Вот. И вот сейчас Беларусь она такая, потому что вот белорусы там пережили 2 войны, они переживают русификацию, ну и так далее. Но вот если мы посмотрим вглубь России, да, там, допустим, есть такой народ татары. Они находятся в глубине России, они не граничат ни с одной европейской страной. В отношении них за 500 лет было, наверное, больше всего, что в России, Москва для того, чтобы сделать из татар каких-то приблизительно русских, но уровень градус насилия Москвы в отношении казанских татар, он был не меньше, чем в отношении белорусов. И тем не менее татары есть. И татары будут. Если вы приезжаете в Казань, вы идете по Казани, несмотря на то, что это от границы с ЕС там больше 2000 километров, и до ближайшей границы там, с Казахстаном тоже там под 1000 километров, вы идете по столице независимости, почти, это столица национального государства, это не сдвинуть никак. Да? Или, допустим, чеченцы за последние 20 лет они пережили 2 полноценные войны. Да? Причем вот война, которая приходила практически в каждый дом.
А до того они пережили большую депортацию, ну, их просто выселили всех в другую страну. А тем не менее, они не растерялись, они не исчезли. Чеченцы остались чеченцами. И даже сейчас, вот, когда они живут в крайне специфических таких авторитарных и почти деспотических условиях, они все равно остаются чеченцами. А белорусы, вот они, да, им было тяжело, им было больно, их русифицировали. Это было, и те люди, которые этим занимались, они знали, как это делать, но тем не менее, вот почему с белорусами это получилось больше, чем с татарами, больше, чем с чеченцами, а больше, чем, ну, я не знаю, с чувашами какими-нибудь. Я б адказаў так, у адрозненне альбо на карысць татар і чеченцаў працавалі мова і рэлігія. У Беларусі мова і рэлігіі працавалі супраць станаўлення ідэнтычнасці. То есть тот факт, что у русских и белорусов одна церковь православная? Тут я б узгадаў, можа гэта нават элемент і ці нейкая сімвал беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці, такую з'яву як ківач, маятнік. І параўнаў, магчыма, нават з Непалам. Каб было больш зразумела. Заціснутыя паміж двумя магутнымі суседзямі, Кітаем і Індыяй, гэта маленечкая краіна, толькі дзякуючы таму, што яна высока ў гарах і не была даступна, захоўвала сваю ідэнтычнасць і захоўвае па сёння, але гадоў 30-40 назад яна стала адкрывацца свету, і яе глобалізацыя і вот это нівеліраванне хутка настигне. Беларусь не была ні гарамі, ні нейкімі штучнымі воднымі перашкодамі, аддзелена ад двух магутных уплываў двух суседзяў Расіі з праваслаўнай царквой, якая магутна і класна выкарыстоўвалася для русифікацыі, і касцёлам, і Польшчаю. Я сам з Гродзеншчыны. Моя маці хадзіла ў пачатковую школу і пераказвала мне вершык, якая яна на Гродзеншчыне вывучала. «Хто ты єстесь? Полык малы, які знак твой, ожыл бялы, дзе ты мешкаш, менды свімі? Яе бацькі, мае бацькі, дзяды пахаваны на Гарадзеншчыне». Але дзецям ад пачатку праз рэлігію, праз культуру суседняй краіны даказвалі, забівалі ў галовы, хто яны. Я думаю, вяртаючыся да вашага пытання, тут трэба шукаць адказ, я не скажу, што я адказаў адразу, на розніцу паміж татарамі і інгушамі. Я, дарэчы, служыў з чеченамі і інгушамі ў Забайкалье, паважаю вот такога стаўлення і падтрымкі адзін аднога, як іншыя. Там былі узбекі, казахі, прыбалты, беларусы, але чечены і інгушы трымалі увесь полк. Яны былі на ключавых пазіцыях, старасты род, хлебарэзы. Яны, не дай Бог, некаму нешта пагражае ў палку, моментальна рэагавалі. Вот гэта цэментаванне было дома, на радзіне. Яны прыехалі туды адной сям'ёю. Я па-добраму ім зайздросцю. Таким чынам, для того, каб захаваць нацыю, я вас зразумеў, што неабходна рабіць усё для адраджэння і ўмацавання мовы. А што рабіць з царквой? З верай? Трэба рабіць усё, што магчыма цывілізавана для адраджэння мовы. Што зрабіць з вераю? Выхоўваць, не знаю, цывілізаваныя адносіны ў людзей да веры, разумення таго, што ёсць вера для чалавека, чым яна яму дапамагае, і я тут, можа, скажу крамольную рэч, чым яна яго ці яе можа абмяжоўваць. Бо не столькі вера, як прыход, гэта нечым падобна на сяброўства ў партыі, у той ці іншай. Чалавек бярэ на сябе пэўныя абавязкі, ён іх выконвае, ён адразу аддзяляе сябе ад іншых вернікаў, іншай канфесіі, і гэта, мне здаецца, шкодна для мацавання ідэнтычнасці насельнікаў краіны. Вы шмат гадоў займаліся музейнай справай. Вот скажыце, па вашых назіраннях, для беларусаў наколькі важна веданне сваёй гісторыі, сваёй краіны, свайго народу?
веданне сваёй гісторыі, сваёй краіны, свайго народу важна для любых нацый. Не тэарэтычна, вот так, что это важно. Я разумею, что это важно. А вот як беларусы себе проявили ў гэтым? Для беларусаў, Беларусы прыходзілі беларусы, і ў іх вочы загараліся. Расскажите нам, а вот як там было при ВКЛ, а як там в Полоцкім княстве было? Ці вот это были прымусовыя арганізаваныя экскурсіі, ведаеце, вот як там под прымусам. Вот наколькі вот тут вот гэта цікавасць у беларусаў ёсць? Яна мянялася, і хочу сказаць, што зараз цікаўнасць сённяшніх беларусаў сярэдняга і маладога веку нашмат большая, чым яна была ў той час, калі я быў у стане сярэдняга і маладога веку. У той час беларуская гісторыя наўмысна падмянялася фрагментамі з гісторыі СССР. Ні нармальнай паўнавартаснай гісторыі для школ, для універсітэтаў, ВКЛ і таго, што было на гэтых землях, не было. Я не ведаю, вы, магчыма, вучыліся па падобнай схеме ў школе, калі праходзіць нейкую тэму па гісторыі СССР і ўдабавак адзін параграф з падручніка па гісторыі Беларусі. Ну і тут тоже нешта было. Не было цэльнай канцэпцыі. Дарэчы, і сёння гэта праблема нацыянальнага музея і нацыянальнага гісторыі, інстытута гісторыі сёння няма разумнай, цвярозай, узважанай гісторыі нацыянальнай краіны. Няма нацыянальнага музея. У тых краінам, каму пашанцавала, станаўленне нацыянальных музеяў прыходзілася на 16-е прыкладна стагоддзя з буйных калекцый. Наш час прайшоў з сапегамі і з радзівіламі, на базе якіх магла б стварыцца гэта маціца. Адзінства архіва, бібліятэкі і музея, якая дало потым нармальную нацыю. Все гэта было у шэрагу палітычных варункаў разнішчана, раструшчана, і ў свой час не стварыўся гэты вот стрыжань ці аснова, якая зараз абарочваецца тым, што сёння жывуць людзі, як і я, вучыліся не беларускай гісторыі, а нейкім элементам у дадатак. І толькі праз самаадукацыю, праз нешта забароненае даводзілася потым дазнавацца, а потым уже навучаць студэнтаў, а потым адкрыліся факты і пра уласна багатую гісторыю, і пра рэпрэсіі, пра ўсё, што было насамрэч элементамі, якія сталі вядомы і сталі уведзены ў навуковы зварот. Гэта ўсё рабілася на маім жыцці апошніх 25-30 гадоў. Да гэтага не магло быць цікаўнасці да мясцовай гісторыі, таму што краязнаўчыя музеі ствараліся па шаблону. Сядзеў у Маскве метадыст, які ствараў схему зала рэвалюцыйнай славы, зала вайны і зала сучаснасці, развітого сацыялізма. Вось гэтыя тры канцэпты клаліся ў аснову любога краязнаўчага музея. Трэба было мець залу прыроды, трэба было мець пачатак гісторыі ад палеаліту да засвоення космоса, нават калі і касманаўты не з вашага раёну, ўсё роўно па схеме па гэтай працавалі краязнаўчыя музеі. Яны не маглі быць цікавымі, яны не былі цікавымі. І людзі пазбягалі альбо прымусам хадзілі ў музеі. Сёння сітуацыя змянілася. Змянілася месца музеяў у грамадстве, змянілася характар музейных экспазіцый, там цікава. І зараз гэта ўсё больш і больш месца, дзе людзі любяць збірацца і могуць правесці вольны час. Яны не проста ідуць за ведамі, яны ідуць туды як у інстытуцыю, дзе цікава, дзе можна пабыць сябрамі, выпіць гарбаты, вярнуцца зноў экспазіцыі. Это нармальная музейная практыка заходніх музеяў. Пакрысе ночы музеяў прыходзяць да нас. Зараз у музеях цікава. Зараз беларусы маладыя, айцішнікі, выкладчыкі, студэнты вандруюць па Беларусі. А некалі гэта было удзелам асобных аматараў, дзякуй майму настаўніку, нябожчыку Мікалаю Григоровичу Гнеўка. Ён выкладаў гісторыю Беларусі і методыку, і ён вазіў нас па такіх мясцінах і знаёміў з людзьмі, якія зараз толькі пачынаюць рэстаўравацца. Крэўскі замак, старэйшы Краўцевіч чытаў нам паэмы каля пад падмуркамі разбітага Мірскага замка. Але гэта былі адзінкі, асветнікі з вялікай літары, якія ведалі сапраўдную гісторыю ці нейкія элементы за межамі школьных ці універсітэцкіх курсаў. Сёння сітуацыя змянілася, сёння змяняецца і адносіны, калі вяртацца да вашага пытання, да музеяў беларусаў.
шараговых альбо сярэдняга слоя. Большасць нашых суразмоўцаў, калі мы пачынаем все ж таки паглыбляцца ў тэму нацыянальнай ідэі, кажуць пра мову, традыцыі, культурную спадчыну, гістарычную спадчыну. Такое адчуванне, што нас усіх хочуць сабраць і адвесці ў музей. Вы зараз узгадалі айцішнікаў, якія ў музей ходзяць, але мы ж ідзем наперад. Мы там марым стаць касмічнай нацыяй, айці-краінай. Можа, нам і нацыянальная ідэя трэба не музейная такая, не якая базуецца на усіх гэтых каштоўнасцях нейкіх музейных традыцый і ўсё і гэтак далей. А што-нибудь такое, як шкляныя хмарачосы, такая нацыянальная ідэя? Не думаю. Просто тое, што зараз вы пералічылі, хутчэй за ўсё, гэта ёсць элементы такой нармальнай, шырокай, паўнавартаснай культуры ці культурнай традыцыі. І гэта адзін з элементаў нацыянальнай ідэі. Але ёсць яшчэ эканоміка, ёсць яшчэ адносіны ўласнасці і ёсць яшчэ адчуванне ўласнай годнасці, выхаванне чалавека. Чалавек павінен быць гуманным у шырокім сэнсе, ёсць адукацыя. І гэта ўсё разам дасць новыя тэхналогіі, дасць хмарачосы, але не хмарачосы ёсць сімвалам ці стрыжнем нацыянальнай ідэі. Гэта сукупнасць элементаў, да якіх цэлы шэраг пералічаных мною і вамі складнікаў трэба было б аднесці. У меня такой вопрос. Вчера, по-моему, читал дискуссию в украинском секторе Фейсбука. Там такая полушуточная была дискуссия по поводу того, что давайте-ка мы уберем из школьного курса примерно 90% украинской литературы. 19 века, 20 века. Почему? Потому что вся эта литература очень грустная. Когда описывают жизнь украинского крестьянина, там Мичуй Левицкий, там какой-нибудь Тарас Григорий Шевченко, и все остальные авторы, то, в общем, там получается, что ты открываешь учебник по украинской литературе, я пересказываю, за 7 класс, а там здесь человек плачет, здесь человека обидели, здесь человек потерпел неудачу, здесь, в общем, с ним еще что-то плохое случилось. И у тебя получается, что национальная литература украинская, как-то все это в обсуждении было, она не вдохновляет, а она прививает человеку, в общем, это такой большой повод для депрессии. Рука тянется к учебнику, какой-нибудь украинской книжке, и там, в общем, ты ее открываешь и, в общем, и приуныл сразу же. Через пару страниц. В случае с белорусами. У белорусов история была, скажем так, неровная. Во времена Великого княжества Литовского, белорусы были успешны. А потом был большой период, когда большая часть белорусов была, мягко скажем, не на самых командных позициях в обществе. И, в общем, если мы обращаться к этому периоду белорусской истории, то получится, что ты читаешь белорусскую историю, а у тебя эти сюжеты только уныние продуцируют. В прошлом году, когда выходила книжка Сергея Шупова «Шлях ПНР», дорога, и это же все это такое большое описание неудачи. И потом еще выходила книжка тоже историка, она была на русском написана, она называлась «Триумф побежденных», как-то так. И она тоже описывала неудачу построения белорусской БНР. Это тоже как-то сказывалось сказывается. И в этом смысле то, что говорил Змицер по поводу стеклянных этих зданий, небоскребов. Дело в том, что если глубоко погрузиться в белорусскую историю, в белорусскую культуру, то там будет слишком много негативных эмоций, будет много боли, много воспоминаний о страданиях. Мы начали нашу беседу с того, что белорусы, какие они сейчас есть, есть результат большого насилия и большого страдания. И поэтому, может быть, как говорил Змицер, не нужно как-то сильно погружаться, как дозированно погружаться в прошлое, а как-то устремиться в будущее, в самом деле войти в стекло, куда-то туда, стекло, бетон, хай-тек и прочие замечательные современные вещи, потому что прошлое, оно не мобилизирует, оно демобилизирует скорее. З одною ремаркою, тое мінуле, якое ми ведаем. Бо як і сьогоднішній час, минулий час був розний. Так склалося там з вашого
монолога, что украинская литература вся такая не надто вясёлая, да? І беларускую гісторыю мы ведаем з гэтых негатыўных пазіцый. Але мы можам сказаць, што сённяшні час ён вясёлы, альбо унылы, альбо ён розны. І так былі розныя часы, просто мы ведаем элементы, ці выбудоўваем з них нейкі ланцуг пад адным ракурсам, в адным куточку, з аднаго куточку гледзячы. Жыццё заўсёды поўнае. Жыццё – гэта і каханне, і секс, і народзіны, і вандроўкі, і начальнікі, па якіх раней мералі гісторыю. Вот колькі генералаў, генералісімусаў, альбо генеральных сакратароў дала нацыя, тая ім і больш перадавая. І калі гаварыць пра, пробачьте это слово, экстраполировать, да, я набрался от наших философов таких модных словцев в философском университете и под кіраўніцтвом працую. Так вось, калі экстраполировать наше сённяшняе неведанне полного жыцця на мінулае, яно становится еще большим неведаннем. И мы не можем сказать, якое жыццё сёння яно рознае. Яно было 300, 500, 700 гадоў розным. І тое, што мы ведаем, вот выбудоўваецца просто таким чынам. Таму трэба ведаць, вяртаючыся да вашего пытання, і мінулае, але больш-менш узважана, ці з допускам таго, што яно было рознае, і бачыць, што і будучыня было рознае. Знаете, што самае складанае ў музейнай практыцы? Музеіфікацыя сучаснасці. Вот все краязнаўчыя музеі, ці музеі, якія займаюцца гісторыяй, заўсёды ў ступар уваходзяць, калі гаворка ідзе пра час апошнія 30-50 гадоў. Калі яшчэ не адлягліся факты, калі іх складана ацаніць, калі жывыя яшчэ носьбіты. Дык вось, выбудоўваючы светлую будучыню альбо разважаючы пра нацыянальную ідэю, варта мець у поўным аб'ёме ці дадумваць, дапускаць шмат варыятыўнасць гісторыі. Яшчэ я хочу некалькі назіранняў сказаць разам са студэнтамі нашага універсітэта. Колькі гадоў таму мы паспрабавалі зрабіць такі аналіз 20-го стагоддзя беларускіх музеяў. Як дзяржаўна, на якіх этапах, якім асобам былі прысвечаны мемарыяльныя музеі. Вот толькі той музей, які персаналі, не проста краязнаўчы, там музей, я не ведаю, там купалы, коласа. І ведаеце, якая у нас выбудавалася нацыя? Нацыя мастакоў і пісьменнікаў. Калі глядзець з гэтага пункту гледжання, каму большая колькасць музеяў, мемарыяльных, мясцін, але ж гэта не так. Нам 100 гадоў розныя ўлады прапаноўвалі такую спрошчаную схему мінулага, якое фіксавалася ў выбітных альбо песнярах, літаратурных творцах, альбо мастаках. Былі ваяры. Ёсць цэлыя страты ў мінулым, якія не запоўнены ніякімі персаналіямі. Там 16-17 стагоддзя ў беларускай гістарыяграфіі, музейнай сферы, я беру гэту сторону, дзе проста адсутнічаюць персаналі. Праз людзей, людзям прасцей вывучаць мінулае. Некалі была такая, з розных пазіцый можна на яе глядзець, серія ЖЗЛ, «Жизнь замечательных людей». І там аўтары стараліся, добрые по-доброму, кепские по-рознаму, показать чалавека ў кантэксце часу. І праз гэта нейкім чынам больш зразумець альбо адчуць эпоху. І музей нармальны павінен таксама уключаць у кантэкст прадметы, якія вырваны некалі з рэальнага асяроддзя і пад суб'ектыўным паглядам музейнага экспазіцыянера вернуты ва ўмоўны комплекс, бачыць рэальнае жыццё, якое шматкроць больш складанае, больш дынамічнае, больш яркае, чым тое, што засталося, дайшло до нас ці экспануецца ў музейных альбо ў літаратурных творах. То есть, давайте я уточню. С вашей точки зрения, если в отношении белорусской истории заработают все академические институции, там исторические факультеты, исторические какие-нибудь там лаборатории, если они в самом деле по-настоящему, там, как нужно, подойдут к этим к архивам, переработают их и дадут белорусам картину, то эта картина не будет токсичной, негативной и деморализующей, она будет, в общем, нормальной и хорошей. Але при гэтым я хочу вот что дадать.
Дзякуючы свайму зяцю, я гадоў 10 назад прызвычаюся хайкінг, горы хадзіць. Ён італьянец, ён гэта проста з гэтым жыве, і у горах я зразумеў, што не бывае блізка, хутка і лёгка. Гаворачы пра нацыянальную ідэнтычнасць, пра тое, што павінны зрабіць гісторыкі, архівісты, не трэба думаць, што гэта робіцца. Гэта дзесяткі альбо дзесяцігоддзі працы па выбудоўванню, па адкрыццю, прычым можна назваць гэта простай гісторыяй, да? Гісторыі шараговых людзей, гісторыі не военачальнікаў, не вялікіх палкаводцаў і бітваў, а таго, як людзі жылі ў розных слаях, у розныя часы. Дык вось выбудоўванне ці фармуляванне нацыянальнай ідэі таксама, на мой пагляд, гэта не быстра, не лёгка і не блізка. Гэта працэс, які быў, які ёсць. Добра, што зараз ідзе крысталізацыя ці асэнсаванне з розных бакоў таго, хто як разумее гэтую з'яву, але сказаць, што скончыцца перадача ці цыкл перадач через 2-3 гады мы ўсё падведзем рысу, зробім экстракт і вось вам, беларусы, любіце і жывіце далей. Да. Як гэта рашэнне аднаго з чарговых з'ездаў? Вот у меня еще тогда последний вопрос по поводу национальной памяти. Есть два примера музеев, которые, в общем, профессиональным сообществом, как я слышал, считаются не очень хорошими. А в Москве это выставка, которую проводит епископ Тихон Шевкунов, «История моей России», как-то так называется. Это огромный зал, я туда ходил, там можно ходить часа 2-3. Огромный зал, просто гигантское помещение, в которое, в общем, все наполнено объектами, каждый из которых тебе кричит о том, что поет таким вот шаляпинским басом о том, что Россия, русские, это просто божьи посланники, это герои, это спартанцы, каждый из них, в общем, такое земное полубожество. Да, и все, кто с нами, все, кто не соглашается вот с этим мнением о нас, да, скорее всего, это клеветники, мерзавцы и, в общем, люди недобрые. Это один вариант. Нормальные люди. Вы. Вот. И второй вариант – это в Польше. В прошлом году мне повезло, я оказался в Гданьске и пошел в музей Второй мировой войны. Вы же знаете. Вот. И там тоже очень богато, хорошо, по-театральному собранная вся эта композиция, имеется в виду большое количество вещей, очень прозрачный месседж. И там тоже, в общем, у тебя получается, что поляки – это земные полубоги, у них все всегда было прекрасно, они окружены предателями, мерзавцами. Вот, и там очень интересный был момент, я специально пошел посмотрел, как в этом музее переигрывают ситуацию, когда вот в 1939 году советская армия оккупирует Западную Беларусь. Там было написано, что белорусы предали поляков массово и встречали поляков, советские войска с цветами, мерзавцы, поляки. Вот с вашей точки зрения, вот такого формата историческая память, она когда речь идет о таком просто вагнеровском возвышении национального духа, это правильно, хорошо, пусть будет или ни в коем случае? Я адкажу коротко, а потым патлумачу. Абое-рабое. Але гэта мусіць нацыя перажыць. І перажыве, і паставіцца да гэтага нармальна. Безумоўна, гэта перакос. Гэта такія шаблонныя схемы, хадульныя ў адным і другім выпадку, якія яны зараз існуюць, таму што іх там ідэйна і фінансава іншым чынам падтрымліваюць сённяшнюю ўлады, яны не будуць існаваць доўга. Гэтым музеем не наканавана там 100 і большая гісторыя. Як толькі людзі больш будуць ведаць гістарычных фактаў, рэальных за межамі таго, пра што апяецца ў гэтай экспазіцыі, яны будуць крытычна ставіцца і паменшыцца колькасць жадаючых хадзіць, бачыць і глядзець. І гэты музей адыдзе на 3-5 месца па значнасці для людзей. Але агульны сваю ролю у данясенні пэўнай канцэпцыі веды да грамадства ён выканае, а будзе жаданне ведаць за межамі, я спадзяюся, у большасці насельнікаў, што не ўвайшло, альбо адчуванне таго, што тут ёсць фальш. Нармальныя людзі вельмі лёгка адчуюць у адным і другім выпадку неправду, перабольшванне, перакосы. Увогуле, любая экспазіцыя музейная, она суб'ектыўная.
Яна просто адбітак таго, што некалі, магчыма, было зроблена мавачамі нейкага супрацоўніка пад нейкую ідэю. Гэта супер-супер суб'ектыўныя рэчы, і добра, калі калектыў музея, вот я прывяду яшчэ адзін прыклад ідэальнага, на мой пагляд, гістарычнага музея, які недасягальны ў іншых краінах свету. Ёсць такі Plymouth Plantation у Злучаных Штатах Амерыкі, музей, куды перасяліліся первыя пасяленцы ў 1700 на пачатку 18 стагоддзя. І рэканструктары аднавілі максімальна дэталёва па планах вёску, якую пабудавалі гэтыя перасяленцы, насялілі людзьмі, якія носяць імёны тых з карабельных кнігаў, што перасяліліся сюды, і яны жывуць нібыта ў той час, пражываючы, сёння у нас 24 лістапада, от сёння, калі ты трапіш у музей, это будзе 24 лістапада таго самага года, яны робяць тое, што ў гэты час рабілі б, адпачывалі пасля ланча, альбо прыбіраліся, завіхаліся каля хаты, альбо заганялі скаціну. І калі ты трапляеш у такі музей, вот гэта гульня ў тэатралізацыю і паказ everyday life табе нашмат больш праўду пра грамадства, якое прыехала каланізаваць ці перасяляцца ў Амерыку, раскажа, чым штучныя загнаныя ў палацы экспазіцыі, якія ці ў Польшчы, ці ў Расіі хочуць, але не зробяць гэтага заваяваць давер альбо умы наведвальнікаў. Мой месседж – стварэнне большай колькасці маленечкіх персанальных музеяў, музеяў аднаго чалавека, музеяў простага чалавека, музеяў нейкіх падзеяў, што сёння нібыта губляюцца за такім шэрагам дзяржаўных актыўнасцяў. Гэта дасць большую эфект у фарміраванні нацыянальнай ідэі і самасвядомасці. Яшчэ адзін прыклад. Я апошнім часам захварэў на гэты музей і прывожу яго ўсім студэнтам сваім у лекцыях. Гэта у Стамбуле музей стварыў Архан Памук, нобелеўскі лаўрэат, музей невіннасці. Спачатку я напісаў раман «The Museum of Innocence». У гэтым рамане апісаў будучы музей і герояў, якія яго уже фактычна рэчы, потым размясціў гэта ўсё ў музеі, прымусіў наведвальнікаў і чытачоў верыць у рэальнасць гэтых самых падзей, а насамрэч што ён зрабіў? Ён паказаў другую палову 20-го стагоддзя жыццё Турэччыны, адкрыццё, страту цнатлівасці, это па-беларуску музей цнатлівасці будзе, людзьмі, бо там галоўная гераіня удзельнічала у каханні са сваім багатым сваяком. Як Стамбул, як Турэччына да сучасных капіталістычных умоваў адкрываліся, як размывалася ідэнтычнасць гэтай краіны, як яна станавілася тым, што яна ёсць сёння. І вось гэты музей, ці такога кшталту музей, ён расказвае пра каханне, пра двух асобаў. Асобы не існавалі ў жыцці, хаця там настолькі ў рамане і ў музеі дакладна распісана. Вось сукенка, у якой гэта гераіня загінула, а вось завушніца, якая згубілася, завалілася недзе за канапу падчас там іх шлюбных гульняў, а вось туфля, у якой убачыў малады. Ты пачынаеш верыць гэтым рэчам, ты пачынаеш верыць, што гэтыя людзі былі, і ты пачынаеш верыць у тую гісторыю, якую Турэччына прайшла за другую палову 20-го стагоддзя праз такога кшталту музей. От ён, Архан Памук, проста гуляе, ён разграміў усю музеалогію, таму што ён прыдумаў рэчы, збіраў іх па бліжэйшых крамках, падбіраў пад сваю канцэпцыю, уводзіў у раман музей цнатлівасці, зрабіў музей цнатлівасці, а потым яшчэ напісаў каталог «The Innocence of Object», разважаючы над тым, як праз музей, праз веру ў прадметы рэальныя людзі пачынаюць верыць у падзеі. Дык вось, магчыма, вяртаючыся да тэмы сённяшняй гаворкі пра нацыянальную ідэю, магчыма, знаёмства большасці беларусаў з рэальнымі рэчамі, якія будуць расказваць пра рэальныя гісторыі мінулага,
у вялікай колькасці музеяў, бо у нас да смешнага мала музеяў. Нема музеяў прыватных, нема галерэяў, нема проста руху рэчаў, якія былі адбіткам і сведкам мінулага у шматкроць меней, чым у іншых цывілізаваных краінах. Калі гэта ўсё будзе, прасцей будзе вам выбудоўваць канцэпты перадач пра нацыянальную ідэю, але для гэтага грамадству трэба яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў пражыць, а можа і палову стагоддзя, бо жыццё вельмі хутка бяжыць. Я могу сказаць, як за 30 гадоў мяняецца сітуацыя, але колькі яшчэ дзесяцігоддзяў трэба, каб грамадства, мільёны людзей змяніліся пакаленні і пачалі інакш разумець сваё месца на гэтай зямлі, адносіны да гэтай зямлі і цэментавацца ў гэтай веры, гэта не один десяток гадоў, на мой погляд, патрэбен. Мне понравилась ваша идея о том, что белорусы, нормальная институция памяти, да, она должна быть, тут должны быть откровенные вагнеровские безумцы. Ну, то есть, как бы, литвины какие-нибудь там с шашками, ну, вот как бы с каким-то холодным оружием, то есть, как бы, полное безумие, отрыв от всего. Должны быть какие-то академические, рафинированные, sophisticated, маленькие музеи, в которых очень много всяких такого академического, проверенного, художественно глубокого контента и так далее, и так далее, и так далее. И только вот когда оно все вместе, тогда оно, в общем, и сработает. То есть должен быть весь набор от сумасшедших до слишком разумных. Да? Як і ў жыцці. Я так зразумеў, што вот все ж таки музейную справу трэба развіваць, трэба нейк гераічнасці дадаваць, гераізаваць, может быть, нават міфігілазаваць нашу гісторыю, даваць это ўсім. Не, ты не понял. Ты сказали, не нужно мифологизировать. Нужно я так само адразу перапыніў, дзякую, што я не гэта хацеў сказаць. Я хацеў сказаць, што, можа, зараз гавару, што кожны павінен сумленна рабіць сваю працу на сваім месцы. Гэтай працы шмат на ўсіх дзелянках. Мне бліжэй музейная. Музейная ў якасці практыка. Дарэчы, я запрашаю вас у Заслаўскі запаведнік, бо там ёсць элементы рэальнага жыцця. Скажам, міні-гатэль, у якім пані Зося, жонка уласніка млына Ясона Міхеткі Савіцкага, прымала гасцей. І пра іх, пра гэтых людзей, калі расказваеш, і бачыш, от тут яна сварылася на работнікаў млына, а тут яны маглі выпіць, і тут яна мне нейкую яешню смажыла. Гэта напаўняецца адчуваннем таго, як жылі гэта сям'я на пачатку 20-го стагоддзя. Гэта адзін элемент. І калі сумленна робяць музейныя супрацоўнікі гэты кавалак сваю працу, яны атрымліваюць давер. Кожны павінен на сваім месцы сумленна працаваць на агульную працу, якая называецца нацыянальнай ідэяй і не можа быць, ці вельмі складана можа быць сфармулявана ў якасці там канцэпта, думкі, слогана. Вот гэта так і ніяк інакш. Вот мы пачалі з таго, што трэба такая нацыянальная ідэя, якая б захапіла ўсіх, запаліла вочы. Потым мы ўжо так да такіх акадэмічных і не ўсім блізкіх тэм, як музейныя, падышлі. А вот як сумясціць? Вот, каб вот з аднаго боку было ўсё тое, пра што мы зараз гаварылі, большасць праграмы, пра музейную справу і пра тое, што веданне гісторыі і гэтак далей, а з другого боку, каб вот запаліць вочы і ахапіла ўсіх. Шчырасць, ёсць такі слоган мой, што ад душы, то па-беларуску. Калі ты гэта робіш шчыра, робіш па-беларуску не толькі мова, але адносіны. У беларусаў, я так разумею, вельмі своеасаблівыя такія далікатныя адносіны да працы, да таго, што яны робяць, і да вынікаў гэтай працы. Не ведаю, палякі, можа, трошкі інакш, расейцы трошкі інакш, літоўцы інакш. Я аддаю, бо я ведаю, магчыма, таму што сам беларус гэтую характарыстыку. І калі гэта робіцца якасна, сумленна, ціха, без пыхі, без гонару, без грукату ў грудзі, што гляньце, вот я гэта сёння зрабіў, і я такі малайчына, пакрысе, і прыходзіць усведамленне значнасці твоей працы, неабходнасці гэтай працы і даецца нейкі эфект. Але зноў-такі гэта ўсё доўга, цяжка
і не блізка. Нягледзячы на тое, што вы сказалі, што складана вельмі там нейкім адным сказам, слоганам ці нейкім яшчэ там заклікам сфармуляваць нацыянальную ці агучыць нацыянальную ідэю, тым не менш, я ўсё ж таки прашу ваша нацыянальная ідэя ад Александра Колбаски. Это нелёгка адным сказам сфармуляваць, але калі трэба, то быць сумленным чалавекам, а потым грамадзянінам, бацькам, сынам, зяцем, дзецям і гэтак далей. Сумленне, humanities, чалавечнасць я б паставіў на вяршыні ідэі нацыянальнай, для беларусаў ці любой. Дзякуй вялікі. Вось такая прыгожая нацыянальная ідэя. Ну, а хто наш падаруначак? І тут вот як спецыяльна. Ну, хто шукае, той знойдзе. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ідея X на Єврорадіо.